Сярэдняя школа номер 49 – адзіная установа адукацыі ў Гомелі, навучэнцы якой могуць бясплатна здаць экзамен на міжнародны дыплом па вывучэнні нямецкай мовы. За 4 гады больш як 60 школьнікаў скарысталіся такой магчымасцю. Міжнародны дыплом першай ступені дазваляе яго ўладальніку праходзіць навучанне на падрыхтоўчых курсах у любой вышэйшай навучальнай установе Германіі. Упершыню сёлета 6 навучэнцаў 49-й школы атрымалі больш каштоўныя дыпломы другой ступені, якія даюць права стаць студэнтам любой ВНУ. Акрамя гэтага, уладальнікі дыплома любой ступені маюць магчымасць працаваць на сумесных прадпрыемствах, як на тэрыторыі Беларусі, так і за яе межамі. Данный диплом, если кто-то пожелает получить в будущем, для того, чтобы как-то трудоустраиваться, в институте Гёте в Минске потребуется где-то около 900 евро, чтобы готовиться и сдавать данный экзамен. Для наших детей 49-й школы это все бесплатно. Падчас візіту ў школу надзвычайны паўнамоцны пасол Федэратыўнай Рэспублікі Германія ў Рэспубліцы Беларусь спадар Петэр Дэтмар наведаў горад майстроў, дзе навучэнцы размаўлялі з шаноўным госцем на нямецкай мове, пасля чаго адбыўся ўрачысты канцэрт, падчас якога школьнікі атрымалі запаветныя дыпломы. Событие, которое нам всего на сегодня сюда привело, это результат многолетней работы ваших школьников и школьниц, которые напряженным трудом достигли определенного уровня знания немецкого языка, который был подтвержден опять-таки на экзамене. Я очень счастлив и горд быть сегодня в этой школе, потому что она особенная, в ней изучается исключительно немецкий язык на расширенном уровне. А немецкий язык в рамках нашей культурной работы и культурного сотрудничества с вашей страной – это особенная и очень важная тема. Дмитрий Котов, Вероника Ворошилина, Игорь Марыщенко, телерадиокомпания «Гомель».